Трыбунал – гэта тое, што павінна пагражаць Лукашэнку, закроў боль і жыцці беларусаў. Назад дарогі ўжо няма, як няма для ўзурпатара і палітычнае будучыні. Моцныя словы, але не менш моцныя факты пра злачынствы рэжыму. Вітаю, спадарства, з вамі Сергей Падсасонны. А у Нюрнбергу міжнародная канферэнцыя па злачынствах Лукашэнкі супраць чалавецтва. Месца сімвалічнае, бо там адбываўся трыбунал над нацызмам. Пра Беларусь гавораць вядомыя і ўплывовыя асобы з розных краінаў. На пачатку канферэнцыі прамовіла і Святлана Ціханаўская. We must do everything we can to restore the rule of law in Belarus. Неабходна рабіць усё магчымае, каб аднавіць дзейнасць закона ў Беларусі, і каб гэтага дасягнуць, ёсць некалькі вельмі істотных крокаў, якія неабходна зрабіць. Мой кабінет штодня працуе, каб вярнуць правасуддзе. Мы гаворым не толькі пра пераслед вінаватых, але і пра рэабілітацыю ды кампенсацыю для ахвяраў палітычных рэпрэсіяў. Супольна з Венецыянскай камісіяй мы таксама працуем над зменамі ў крымінальным і адміністратыўным кодэксах, у закон аб адвакатуры і сродках масавай інфармацыі. Апроч таго, наш офіс цалкам падтрымлівае ўсе намаганні па прыцягненні рэжыму да адказнасці за парушэнне канвенцыі пра катаванні і за ўгон рэйсу Ryanair. Я па-сапраўднаму лічу на падтрымку міжнароднай супольнасці гэтых дзеянняў. А таксама заклікаю дэмакратычныя краіны працягнуць падтрымліваць міжнародную платформу для Беларусі па прыцягненні вінаватых да адказнасці. Яна збірае, спраўджвае і захоўвае доказы парушэнняў міжнароднага права ў галіне правоў чалавека ў Беларусі. Заклікаю прыгатаваць справы па універсальнай юрысдыкцыі крымінальныя пераследы супраць Лукашэнкі. Пачаць выкарыстанне міжнародных канвенцыяў дзеля падачы скаргаў на рэжым у міжнародныя органы. Пазбавіць рэжым права голасу ў ІКАО, Інтэрполе і іншых міжнародных структурах. Забяспечыць фінансаванне працы ўпраўлення Вярхоўнага камісара па правах чалавека па расследаванні сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Я разумею, што ўсё, што я пісала, не з'яўляецца простым для выканання, але я таксама ведаю, што гэта выканальна. І я заклікаю ўсіх вас сёння абмеркаваць гэтыя прапановы і знайсці найлепшы шлях дзеля дасягнення нашых мэтаў і вяртання вяршэнства закона у Беларусі. І ўжо цяпер, спадарства, пераносімся ў Нямецчыну. На месцы ў Нюрнбергу працуе наша карэспандэнтка Юлія Лабанова. Вітаю, Юля, і якія вынікі гэтага дня канферэнцыі? Вітаю, Сергею, вітаю, спадарства. Ну, па-першае, хацелася б сказаць, што ў Нюрнбергу мы тут знаходзімся недалёк ад Дому прэсы, дзе, ўласна, і праходзіла канферэнцыя па злачынствах супраць чалавецтва і прызнанне Лукашэнкі тэрарызмам. Гэта канферэнцыя, якая налічвала экспертаў і прадстаўнікоў грамадскай супольнасці з 7 краінаў: Беларусь, Польшча, Літва, Нямецчына, Францыя, Грузія, ЗША. Дзяліліся эксперты досведам, як жа можна вырашыць палітычны крызіс у Беларусі і прававы дэфолт, які ўтварыўся, бо ўсе мы памятаем, якая колькасць была сведчанняў пра катаванні ў турмах і пры затрыманнях на акцыях пратэстаў, але паўстала такая праблема, што невядома, як пакараць, на жаль, злачынстваў гэтага рэжыму. І сярод прапановаў было тое, каб задзейнічаць універсальную юрысдыкцыю, такі механізм, пры якім злачынца можна было б судзіць незалежна ад таго, у якой краіне ён знаходзіцца. І калі яго немагчыма выклікаць на допыт, то тэрмін даўнасці гэтага злачынства не абмяжоўваецца ў часе. Іншай прапановай была заклікаць прызнаць Лукашэнку тэрарыстам. Это было звязана перадусім з інцыдэнтам пасадкай самалёта Ryanair, які быў захоплены фактычна вайсковым знішчальнікам. Былі прапановы распрацаваць міжнародныя механізмы для так званы трыбунал для расследавання парушэння правоў чалавека.
і ўжо Еўразвяз і ЗША прызнавалі, дакладней не прызнавалі Лукашэнку кіраўніком Беларусі, заклікалі на канферэнцыі таксама далучыцца іншыя краіны не прызнаваць Лукашэнку выконваючым абавязкі прэзідэнта Беларусі, таксама не прызнаваць урад. Ну і заклікалі да новых крокаў дзеля таго, каб вырашыць палітычны крызіс ва ўкраіне. Тут гаворка пра новый санкцыйны пакет. Арганізатарам канферэнцыі выступала Народнае антыкрызіснае ўправленне Паўла Латушкі. І спадарства я прапаную паслухаць тое, што сам ён казаў пра зарганізаваныя мерапрыемства. Вельмі важна, што мы звяртаемся ўвогуле да даволі шырокага перыяду рэпрэсій, якія адбываюцца ў Беларусі, яшчэ пачынаючы з 90-х гадоў, калі толькі Лукашенко стаў прэзідэнтам. Мы не выключаем і гэтыя справы. Вельмі важна, што сёння гучаюць вельмі моцныя словы з боку адвакатаў і з боку еўрапейскіх палітыкаў. Томаш Вілінскі, польскі адвакат, сказаў, што гэта генацыд, гэта злачынствы супраць чалавецтва. І ён, як польскі адвакат, зробіць усё. Ён прысвяціць гэтаму свой лёс дзеля таго, каб пакараць Лукашенку і ўсіх, хто адказны за гэтай рэпрэсіі. Усе тыя, хто здзейсніў злачынствы раней, робіць гэта сёння, ён павінен зразумець, што яны будуць прыцягнуты да справядлівай законнай адказнасці ў рамках міжнароднага правасуддзя, калі гэта раней не наступіць у рамках беларускага заканадаўства. Томаш Вілінскі таксама вядзе некалькі справаў у дачыненні асобаў, якія пацярпелі ў Беларусі. Гэта 3 крымінальныя справы. Ён дамагаецца таго, каб гэтыя справы, цяпер яны разглядаюцца ў Польшчы і Нямецчыне, але дамагаецца таксама таго, каб іх разглядалі паводле універсальнай юрысдыкцыі. Так, ён казаў пра тое, што злачынствы Лукашэнка гэта фактычна генацыд, і менавіта ён прапаноўваў распрацаваць міжнародны механізм дзеля таго, каб выкрываць гэтае злачынства, парушэнне правоў чалавека. Давайте паслухаем ягоную прапанову. Co się wydarzyło od sierpnia do chwili obecnej? Тое, што адбываецца са жніўня і дагэтуль, трэба трактаваць як бесперапынныя дзеянні або паўторныя атакі. Калі мы падыдзем да гэтай справы глобальна, то мы не можам ігнараваць, што гэта напад на мірнае насельніцтва з мэтай узмацніць палітыку дзяржавы супраць грамадзянаў, з прымяненнем катаванняў, са спробамі забойства або забойствамі, здзяйснення іншых злачынстваў, прадугледжаных нормамі міжнароднага крымінальнага права. Спадарства таксама апроч міжнародных экспертаў, палітыкаў, юрыстаў, праваабаронцаў бралі ўдзел у канферэнцыі і звычайныя грамадзяне Беларусі, якія пацярпелі ад катаванняў. Яны распавядалі з вялікай трыбуны пра тое, з чым ім давялося сутыкнуцца ў Беларусі, пра той гвалт, з якім яны сутыкнуліся, пра прыніжэнне. Гэта былі не толькі беларусы, але грамадзяне замежных краінаў, напрыклад, канцлер Сініцкі, і таксама вашай увагі ягоны аповед. Я поехал в Беларусь у жніўні 20-го года, каб здымаць і глядзець за тым, што будзе адбывацца падчас выбараў. Разам з маім сябрам, фоторэпарцёрам, мы планувалі здымаць і даваць звесткі ў Польшчу, каб палякі разумелі, што адбываецца ў Беларусі ў гэты дні. Нас затрымалі, закінулі ў бусік, пазней адвезлі ў аўтозак, а яшчэ пазней там ужо пачалі збіваць. Пасля таго, як яны напоўнілі людзьмі ўжо аўтозак, нас адвезлі ў Фрунзенскі РУС. Нас паклалі тварам у пол, збівалі, звязалі рукі за спіной, вводили у коридор, там яшчэ збивали, я слухаў розныя тэксты адносна таго, што я паляк і што я прыехаў у Беларусь, каб арганізаваць якусь каляровую рэвалюцыю. Затрымалі мяне на стэлі, я прыехала з лекамі, з усім неабходным, каб аказваць першую дапамогу медычную насельніцтву, таму што ў 10 гадзін вечара мне патэлефанаваў знаёмы, сказаў, што на стэлі страляюць і людзям патрэбна дапамога. Але ж сама ўжо трапіла ў палон. Гэта вельмі траўматычныя ўспаміны.
І я лічу, што дастаткова я гэта ўсё ўжо ўспамінала, каб яшчэ раз пра гэта размаўляць. Таму кожны, хто жадае, можа зайсці на сайт жнівень 2020 і паглядзець, пачытаць кожную гісторыю таго, што адбывалася, якія катаванні там былі і як мы здолелі ўсё-такі выжыць. І сапраўды спадарства вельмі знакава, што гэтая канферэнцыя адбылася тут у Нюрнбергу, бо у Нюрнбергу ў свой час адбылася адна з найбольш знакавых справаў, адна з найбольш знакавых заяваў пра універсальную юрысдыкцыю. І я зрабіў суддзя Роберт Дэксон, які сказаў, што незалежна ад таго, ці ў фашысцкай Нямецчыне прызнаецца злачынствамі ці не, усё роўна іх чакае суд, і міжнародны ваенны трыбунал будзе расследаваць гэтыя злачынствы незалежна ад тэрміну даўнасці гэтай падзеі. Удзельнікі канферэнцыі таксама спадзяваліся на тое, што справа беларуская рушыцца, і нягледзячы да таго, калі зыдзе рэжым Лукашэнкі, усе тыя злачынцы, якія здзяйснялі і выконвалі злачынныя загады і давалі іх, усё ж такі будуць пакаранымі. Сергею? Дзякуй, Юля, за гэтыя падрабязнасці. Безумоўна, таксама вельмі важна тое, што казала Святлана Ціхановская, каб і ахвяры атрымалі кампенсацыю і рэабілітацыю за тыя злачынствы супраць іх, якія яны перажылі. Юлія Лабанова з Нюрнбергу, вельмі сімвалічнага спадарства, месца, дзе адбываецца канферэнцыя па злачынствах Аляксандра Лукашэнкі. Спыніць тэрор і вызваліць палітвязняў заклікалі таксама і на вулічнай акцыі ў Нюрнбергу. На яе з'ехаліся не толькі беларусы Нямецчыны, але і тыя, хто пацярпеў ад гэтага рэжыму. Быў на акцыі кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Мы павінны прызнаць яго злачынцам, як і яго людзей, які яму дапамагаюць. І фактаў дастаткова. Я никогда, абсолютно никогда не прощу Лукашенко, и я буду бороться с ним, пока мне хватит сил. В 2010 году мне пробили голову, я был сильно избит на площади. Больше 4 часов меня возили в автобусе пристегнутом и избивали. Потом меня просто выкинули в бессознательном состоянии на Нюмиге. В принципе, с этого началось мое серьезное заболевание. А в 2013 году, как последствие этих травм, сотрясений, избиений, я потерял зрение полностью, я ослеп. А ў нас, спадарства, яшчэ адна гісторыя таго, за што павінны адказваць карнікі і за што павінен таксама на трыбунале адказваць гэты рэжым. Гісторыя сям'і Анастасіі і Сергея Крупеніч-Кандрацевых, якія амаль што 100 сотняў правядуць за кратамі. Знаходзяцца там, але не выходзяць. Выйшлі толькі адзін раз на адзін дзень і потым ізноў былі кінутыя ў няволю. Сёння адбыўся чарговы працэс. Анастасія атрымала 14 сутак, Сергей 15. Яна настаўніца, ён праграміст. Гэта адны з лепшых беларусаў, адукаваныя людзі, якія могуць рабіць штосьці на карысць краіны, але, як бачна, гэта зусім дзяржаве не патрэбна. І з намі ўжо цяпер на сувязі спадарыня Юлія, дзяўчына, якая так сталася сукамерніца былая Насты Крупеніч-Кандрацевай. Вітаю, Юля. Дзень добры. Юля, вечар добры. Вечар добры, калі увогуле яго можна назваць добрым у гэтай сітуацыі. Што мы
ведаем, што вы ведаеце з-за кратаў, калі вы сустракаліся з Анастасіяй? Я буду разговаривать по-русски. Мы встретились с Настей, когда меня посадили на Крестинова второй раз. Это было в июле этого года. В общем-то, честно говоря, я думала, что ее выпустят довольно быстро, потому что у нее было всего лишь 15 суток, мне казалось, на тот момент. И в тот день, когда мне вынесли приговор, ее должны были выпустить. И не выпустили, потому что в этот же день ей перенесли новый приговор, еще на 15 суток. Ну, тогда, я помню, ей сказала, что нам не дают как бы ношу, которую мы не можем вынести. Вот. Но сейчас, конечно, я не знаю, что бы я ей сказала, потому что мне очень жалко человека. Она там сидит уже почти 100 дней. Ну, вот вчера было 90, вот ей дали 14 суток, будет 99. Просто ее выпустили один раз из Барановичей, и мы надеялись, что все-таки ей удастся как-то уехать из страны. Но так получилось, сложилась ситуация, на которую мы не смогли повлиять, к сожалению, хотя мы очень старались, но у нас не вышло. Они сами приняли такое решение пойти на следующий день опять в РУВД, потому что их вызвали милиционеры очередной раз, если можно их так назвать. И опять дали 15 суток, и еще раз 15 суток, и сейчас вот 14 суток. То есть у них был момент, когда можно было бы как-то уехать. К сожалению, не использовали они свой шанс. Очень жалко нам теперь, то, что мы общаемся с девочками, с которыми мы сидели эти сутки вторые, мои вторые. Вот, и мы помогаем, стараемся как бы Насте как-то, не знаю, помочь, насколько мы можем, находясь на свободе. Вот. Ну, про условия вы все, наверное, знаете, поэтому повторяться тут, наверное, я не буду. Условия такие же, как были год назад, в принципе. Меня до сих пор удивляют люди, которые удивляются таким условиям, потому что я сидела первый раз зимой, а второй раз летом, и условия были одинаковые. Я не знаю, как девочки, которые, по-моему, 23 или я не помню сколько, но около того, как она 90 дней без душа, без предметов личной гигиены, ну, это какое-то издевательство просто над человеком. Их за что-то наказывают, не знаю за что. Наверное, они знают скорее. Ну, это просто, я не знаю. Я бы на месте родителей, возможно, пробовала бы внести их в списки политзаключенных, ну или как-то, не знаю. Я не знаю, как им, честно говоря, помочь. Очень хочется помочь, но мы не знаем как. Потому что адвокат, который уже третий процесс Настина ведет, она ничего сделать не может, к сожалению. Ну, как, в принципе, и на всех процессах сейчас адвокаты практически беспомощны. Вот. Таксама вядома пра тое, што Насця ці Сергей, ці яны разам перанеслі каронавірус. Вельмі абмежаваная інфармацыя даходзіць з-за кратаў. Так? Гэта таксама пытанне. Тое, што яны пайшлі ў міліцыю, гэта яшчэ сведчыць часам пра беларусаў, што ёсць нейкі давер, што хочацца верыць. Ну я ж ні ў чым не вінаваты, я нічога дрэннага не зрабіў, і пагэтаму мне не павінны нічога дрэннага рабіць. Але ты прыходзіш, ты вяртаешся з эміграцыі ў краіну і трапляеш за краты, дзе цябе катуюць голадам, холадам, бракам сну, бо мы ведаем таксама, што не даюць спаць нармальна гэтым людзям і гэтак далей. То бок адбываюцца катаванні ў самым шырокім сэнсе гэтага слова. Я так разумею, Юля, што вы пакінулі Беларусь. Да, так вышло, что после того, как меня задержали сотрудники КГБ, и я тоже переболела коронавирусом, я думаю, что Настя тоже переболела. Мы все переболели, в общем-то, мы все, практически вся камера вышла на волю с коронавирусом. Вот. Я его перенесла уже остаток дома, но после этого мы с мужем приняли решение уехать, потому что в Беларуси действительно для активистов, как мы, просто небезопасно. Вот. И то, что касается того, что они пошли в РУВД, я думаю, что там имело место, так сказать, шантаж. Вот. И именно из-за этого они, я думаю, и пошли.
То есть, ну, я так предполагаю, не могу точно утверждать эту информацию, они уже расскажут, наверное, нам все, когда выйдут сами. Вот, но я думаю, что просто так бы они туда не пошли, потому что Настя просто мечтала уже выйти оттуда, и когда девочки собирались, когда они ее встречали в Барановичах, у меня уже не было в стране, они принесли все, что она попросила, просила в камере. Мы еще, помню, сидели, вспоминали, что же она хотела ну, в камере, чтобы ей привезти. Вот, а ее из Барановичского вот этого филиала ада отвезли в РОВД, там как-то так вот вышло, что ее отпустили, и мы очень надеялись, что они используют вот этот момент для того, чтобы уехать. Ну, видимо, по каким-то данным, которые мне доходят, дома их уже ждала милиция. Я, возможно, думаю, что их шантажировали, может быть, семьей или родственниками. Вот. И я думаю, что только из-за этого они пошли снова в РОВД, потому что иного объяснения я, честно говоря, не могу придумать. Пасля вашага выезду ці ў вашым выпадку таксама гэтак званыя праваахоўнікі з'яўляліся дома ці, магчыма, прыходзілі да вашых блізкіх? Ну, ко мне конкретно нет. Приходили к мужу. Буквально в день нашего отъезда мы лицом к лицу столкнулись с сотрудниками. Но так получилось, что они не узнали нас. И нам удалось все-таки уехать. Пока, слава богу, никого из наших родственников не трогают. Ну и, в принципе, я думаю, что трогают они родственников только тогда, когда есть какая-то конкретная указка на какого-то конкретного человека. У нас все делается по указке, поэтому меня это не удивляет. Калі гаварыць, вы кажаце, што ўсё робіцца па нейкім указанні. Калі гаварыць пра гэтакія указанні, пра вашае, напрыклад, затрыманне, як гэта выглядала? Ці вам тыя людзі, якія вас затрымлівалі, ці потым, калі адбываўся нейкі працэс, штосьці казалі? Ну, в первый раз, когда меня задерживали, например, меня задерживали из-за браслетов перемен, которые я распространяла довольно активно. И в тот период задерживали как раз-таки всех, кто занимался символикой. Поэтому не то, чтобы мне говорили об этом, но я предполагала, потому что до меня задержали человека, который, по-моему, хозяина «Мой модный путь», потом девочек из Сымбальба, это было в субботу, меня задержали в понедельник. Вот, то есть это была такая акция по символике. Почему пришли ко мне во второй раз, честно говоря, я не могу сказать. У меня есть предположение, и я могу сказать, что мне очень повезло, что мне удалось уехать, потому что я думала, что я уже не выйду, честно говоря. Потому что в КГБ, конечно, мне говорили, что вы больше не выйдете. И я, собственно, находясь там, уже прикидывала, сколько мне могут дать лет и сколько я буду сидеть. Поэтому, когда меня выпустили, конечно, ну, это просто какое-то, не знаю, везение, можно сказать. Вот, поэтому я не знаю, возможно, честно говоря, мы рассуждали об этом в камере. Может быть, это был какой-то рейд КГБ в конце месяца, либо у них какое-то невыполнение плана, и они пытались его выполнить таким образом, потому что таких, как я, в камере было человек 6, наверное, или 7, вот, кого задерживали сотрудники КГБ. И все это походило, ну, это было все буквально в несколько дней, то есть дней 5, задержали вот столько человек. Нас было от 15 до 18 человек в камере двухместной, заметьте. Вот, и, ну, возможно, есть какие-то указки. Видимо, то, что меня отпустили, наверное, на меня не пришло какое-то конкретное указание, слава богу. Вот. І таксама так цудоўна, што атрымалася, што вы на волі і ў бяспецы. Але, на жаль, Сергей і Анастасія, як і шмат іншых людзей у Беларусі, застаюцца за кратамі. Дзякуй вам, Юля, за гэтую размову. Дзякуй вам. Юлія, якая так атрымалася, была сукамерніцай Насты Крупініч-Кандрацевай. У нас ёсць спадарства яшчэ адно асведчанне спадарыні Марыны, таксама сукамерніцы Насты Крупневіч-Кандрацевай. Першы раз, наколькі я помню, у яе было ці 13, ці 12 сотняў. І яна сказала, што яе запрасілі прыйсці ў Губасік
Вось, проста пагутарыць. Яна прыйшла, і яна такога ўвогуле не чакала. І яна не думала, што ўвогуле могуць затрымаць за нейкі рэпост мужу, уласнаму мужу. Гэтыя рэпосты, іх можна знаходзіць, кожны раз. Пры тым, што там былі навіны пра футбол, напрыклад. Была навіна пра тое, як памёр чалавек на вадасховішчы. Вось пра гэта. Гэта нават не нейкі палітычны акрас. Яна не заўсёды ведае, што адбываецца з уласным мужам. Таму што, калі ёй далі другі тэрмін, мы думалі, што ўвогуле яго ўжо адпусцілі, і што ён яе будзе там сустракаць праз вось гэтыя 15 сотняў, што на гэтым усё скончыцца. Яна не ведае, што з ім. Яна просіць, калі быў трэці суд, яна прасіла, дайце нам пабачыцца хаця б на хвілінку, таму што ёй казалі, што ён ідзе за ёй. Ёй не далі. І гэта ўсё спадарства ў Беларусі ў 21 стагоддзі. А палітвязня Дмітрыя Фурманова затрымалі летась 29 траўня наўпрост на пікеце, калі хлопец збіраў подпісы за Святлану Ціхановскую і абвінавацілі ў арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Досыць стандартова. Яму прысудзілі 2 гады зняволення і ў канцы жніўня перавялі ў калонію нумар 3 для адбыцця пакарання. Падчас каранціну змясцілі ў штрафны ізалятар. Быццам бы за дысцыплінарныя заўвагі, дзе ён знаходзіцца і дагэтуль. Мы паразмаўлялі з бацькам Дмітрыя спадаром Александром. 28 августа его этапировали в колонии номер 3 поселка Витьма. Так получилось, что по прибытию в колонию он находился в карантине, но на 3-й день нахождения в карантине он получил замечание дисциплинарное по непонятно какому там нарушению мелкому. И его определили в штрафной изолятор. В штрафном изоляторе он, к сожалению, находится и до сих пор, то есть уже более месяца. В соответствии с положением у него тюремный срок заканчивается 24 октября. Просто какое-то к нему было предвзятое отношение, предвзятое внимание. Просто-напросто за ним очень внимательно наблюдали, не как за другими. И, видимо, постарались его изолировать от общества заключенных, для того, что тем более ему остается тут уже совсем немного, но тем не менее, чтобы он каким-то образом, видимо, не повлиял на общее настроение в отряде или в колонии. Дзяржава спадарства цвердзіць, што новы падаткавы кодэкс гэта ўсё для людзей, але калі прыглядаешся да тых артыкулаў, якія там знаходзяцца, то ўзнікаюць пытанні, іх вельмі шмат. Напрыклад, скасаваць адзіны падатак і адмяніць выкарыстанне спрошчанай сістэмы абкладання для прадпрымальнікаў, ці браць грошы за пакупку тавараў праз інтэрнэт, ці таксама падаткі на нерухомасць. Што гэта ўсё? Будзем прасвятляць гэтыя пытанні з эканамістам. Спадар Алексей Харкевич ужо цяпер з намі на сувязі. Добрый вечар. Здравствуйте. Добрый вечер. Новы падатак на нерухомасць, можа з яго, давайте пачнем, ажно до 50 рублей нават у сталіцы. Міністр фінансаў кажа, каб затрымаць жыхароў у сельскай мясцовасці. Што гэта? Барацьба міністра фінансаў з дэмаграфіяй атрымліваецца? Нет, скорее это такой способ уравнять всех жителей в уровне налогообложения. То есть, если раньше те, кто жил в частных домах, платили налогов больше, но получался больше, скажем так, комфорт, и это более высокий, статус, особенно если это в городе, особенно если крупный дом. Сейчас решили, что, наверное, это очень сложно, так сказать, что им движило, поскольку сумма налога не столь велика для бюджета, но решили всех уравнять. И те граждане, которые живут в квартирах, в хрущевках, в Брежниках, они теперь тоже будут платить налог.
И только за исключением отдельной категории граждан, там, пенсионеров, решили, ну, как бы не включать в налоговую базу. То бок атрымліваецца, што вось гэтая фармулёўка, што хочуць людзей затрымаць у сельскай мясцовасці, яна проста не адпавядае рэчаіснасці. Ну да, это очень маловероятно, чтобы именно это было причиной, поскольку мы понимаем, что большинство жителей живут в городе, и, естественно, изменения налоговой базы никоим образом их не стимулируют для того, чтобы они переехали жить в сельскую местность. То есть ничего демографически от этого не изменится. Спадар Алексей, з іншага боку, канешне, калі штосьці прапісана ў кодэксе, то нібыта гэта законна. Але ўсё ж такі дзе мяжа гэтай законнасці? Там, дзе народ згаджаецца плаціць, там і мяжа? Ну, это очень интересный вопрос. Дело в том, что у нас сейчас ситуация такова, что ты должен платить уже по той простой причине, что являешься гражданином этого государства. Платят все практически, да. И мы, если продолжение разговора, да, и мы, в общем-то, самые главные изменения, на мой взгляд, касаются не столько налогов на недвижимость, сколько налогов на самозанятых. То есть эти люди, которые не являлись предпринимателями, сейчас платили копейки, и многие, это была лазейка для того, чтобы не быть тунеядцами, то вот эта вот реформа, она фактически их поставит на уровень предпринимателей, то есть они будут платить от 10 до 20%. Это большое количество людей, да, и это как бы затронет очень многих. С точки зрения поступлений в бюджет, это тоже более значимая статья. Поэтому теперь либо ты соглашаешься с этими правилами игры, и ты остаешься жить в этой стране, и ты платишь эти налоги, да. Я думаю, что нельзя будет, с учетом накопленного опыта в части борьбы с тунеядством, да, то есть у нас разработаны базы. Я не исключаю того, что наступит тот день, когда налог на самозанятость, точнее, как он сейчас называется, профессиональный доход, да, он станет обязательным для всех, для тех, кто официально не работает. Потому что люди такие известны, в базе они состоят. Сейчас на данный момент их отличают только тем, что им повышенные ставки коммунальных платежей на отдельные виды коммунальных услуг, а в перспективе, в принципе, я думаю, вполне логичным будет шаг, когда все, кто официально не задействован в экономике, будут приравниваться к самозанятым гражданам, а у самозанятых граждан будет налог либо 10, либо 20%, если они работают, как в запланированном налоговом кодексе, до 20%, если они работают с госпредприятиями, точнее, с предприятиями, резидентами Республики Беларусь. То бок атрымліваецца, што калі дзяржава гаворыць, што клапоціцца пра сваіх грамадзянаў, гэта азначае, што павінна запаліцца чырвоная лямпачка у гэтых самых грамадзянаў, што дзяржава хоча, груба кажучы, абабраць. Так было всегда. Я думаю, ничего в этих изменениях, ничего нового в этом плане не появилось. Просто сейчас это более заметно, да, то есть практически все изменения в этот налоговый кодекс пронизаны ужесточением, увеличением ставок. То есть никаких там существенных льгот и каких-то там преференций, которых не было раньше, не замечено. То есть стремление однозначно, да, вот всеми этими изменениями стремление к тому, чтобы, как это написано в официальном документе, чтобы граждане вносили больший вклад в бюджет государства. Видимо, сейчас этого недостаточно. Але з пазіцыі эканомікі, наколькі гэта небяспечна таксама такія падвышэнні, бо вы кажаце, што паўсюль там вось гэта плаці больш і плаці больш. Усё ж такі ёсць, напэўна, таксама у эканоміцы, як навуцы, такія моманты небяспекі, нейкія чырвоныя лініі, якія нельга перакрочыць.
Да, конечно же, есть. Но тут наши власти тоже пошли таким, ну, достаточно, ну, с их стороны, наверное, правильным путем. То есть они все эти налоги, которые, увеличение ставок, которых мы наблюдаем, они, в общем-то, не очень существенны для бюджета. У нас белорусский бюджет формируется вообще в основном 4 налогами. Это налог на добавленную стоимость, то есть налог с наших покупок, подоходный налог, это налог с наших доходов, это акцизы, то есть, ну, скажем, иногда их называют налог на грех, да, на товары, которые, в общем-то, не приносят пользы. И четвертый – это налог на прибыль, да, то есть, который уплачивают крупные предприятия. То есть существенной речью об этих всех 4 налогов, ну, помимо налога на прибыль, где возможно увеличение ставки на 2%, это будет решаться местными органами власти. Причем уже в планах Минфина о том, что уже подсчитано, какие доходы это даст бюджет, вот именно вот эти 2% от налога на прибыль, они значительно перекрывают все те планы увеличения бюджета, которые есть. То есть это говорит о том, что в принципе вот эти налоги на недвижимость, налоги, там, ремесленные сборы, упрощенная система налогообложения, все это в сумме, ну, скажем, составляет где-то порядка там, 10% бюджета. И если, что вполне вероятно, да, то есть увеличение налоговой базы приведет к тому, что граждане постараются минимизировать свое участие, то это влияние не так существенно для экономики. Поэтому государство, в общем, не сильно рискует. Но при этом добивается своих целей. То есть оно ставит в большей степени граждан под контроль. Да? То есть, если раньше мы наблюдали предыдущий этап, который длился лет, наверное, 10, постепенное смягчение налогового законодательства, изменение ставок налогов, он шел параллельно с процессом, когда наши белорусские государственные предприятия избавлялись постепенно от работников. И тем самым их подталкивали к тому, чтобы они становились предпринимателями, устраивались на предприятия негосударственной формы собственности. То есть для того, чтобы это как-то менее безболезненно сказалось на экономике. То есть сейчас, вероятно, пройден такой определенный Рубикон, и цели и задачи совершенно иные. Цель и задача состоит в том, не то чтобы избавляться от, скажем, излишней рабочей силы, а наоборот консолидировать ее в руках госпредприятий. Да? И поэтому я не ожидаю, я не думаю, что с точки зрения расчетов, которые проводились при вот этих вот изменениях, очень существенным фактором был именно изменение налоговых поступлений. Я думаю, задача у этого всего была иная. Значыць, як у вядомай камедыі, значыць, будуць грабіць. Дзякую вам за гэтую размову, эканаміст Алексей Харкевич. А я спадарства таксама дадам яшчэ такую інфармацыю. Гадавая інфляцыя перавысіла 10%, а гэта ўдвая больш, чым быў прагноз афіцыйны урадавы. Па гэтаму эканоміцы не ўсё так цудоўна. Змяняем тэму. Чэшская, славацкая і венгерская фірмы фігуруюць у расследаванні Еўраабсервера. Паводле следства журналіста, шэраг фірмаў з розных краінаў еўразвязу ў абыход эмбарга пастаўлялі зброю праз Малдову ў Беларусь. Пра выкрыццё нелегальнай схемы паведаміла і Міністэрства замежных справаў Малдовы. Схема дзейнічала для абыходу эмбарга, якое дзейнічае з 2011 году. Летась жа пасля разгону пратэстаў на менскіх вуліцах знаходзілі часткі светла-шумавых гранат чэшскай вытворчасці. Сітуацыю тлумачыць былы афіцер Алмазу Игорь Макар. Я думаю, что все прекрасно знают, что именно оружие, огнестрельное оружие иностранного производства, то бишь это МП-5 немецкое, ГЛОК-17 австрийский или там СПАС-15 итальянский, он используется именно в спецподразделениях, потому что тактико-технические характеристики данного оружия
они соответствуют для выполнения специальных операций, то есть ведения ближнего огня. И данное оружие гораздо лучше в применении, нежели там советское или там российское оружие. И я думаю, что уже европейские страны, да, то есть я понимаю, что они преследуют какие-то свои цели, то есть у всех есть какие-то свои интересы, но, может быть, они, не зная того, могут продавать данные боеприпасы какой-то фирме, которая и является подставной. То есть мы же этого не знаем, понимаете? Поэтому не стоит обвинять конкретно европейские страны, которые осознанно отгружают данный товар, да, будучи, что Беларусь в санкциях. Это не так. Но когда режим Лукашенко будет признан террористическим, я думаю, что это быстро все прекратится. Но, естественно, мы знаем, что у Беларуси есть брат, это Россия, и они перейдут на российское вооружение. Рэжым выкарыстоўвае каналы міжнароднай арганізацыі крымінальнай паліцыі Інтэрполу для рэпрэсіяў супраць беларусаў. А менавіта для ажыццяўлення міжнароднага вышуку і атрымання звестак у дачыненні асобаў, якія прыцягваюцца да крымінальнай адказнасці за ўдзел у мірных акцыях пратэсту. Вось фрагмент чарговага расследавання былых сілавікоў Байпол. Статья 3 Устава Международной организации уголовной полиции «Интерпол» гласит: организации категорически запрещается осуществлять какое-либо вмешательство или деятельность политического, военного, религиозного или расового характера. Интерпол – это организация, основной задачей которой является объединение усилий национальных правоохранительных органов стран-участниц в области борьбы с общеуголовной преступностью. Штаб-квартира организации находится в городе Лионе, Франция. В Интерпол входит 192 государства, в каждом из которых есть собственное отделение организации, в том числе и в Беларуси. Национальное центральное бюро Интерпола в нашей стране – это далеко не самое публичное структурное подразделение криминальной милиции, входящее в систему МВД на правах самостоятельного подразделения. А в реальности организация международной уголовной полиции уже давно фактически используется диктаторским режимом как инструмент для поиска и преследования политических и общественных активистов, которые вынуждены были покинуть родину, спасаясь от политических репрессий. Как обойти правила Интерпола? Упомянуть в циркуляре не БЧБ флаги, а повреждение имущества. Точка. В таком случае генеральный секретариат Интерпола не увидит политической подоплеки и примет гражданина к объявлению в международный розыск. Разрисовывали стены и электрощитовые в красно-белые флаги. Ну, в данном случае тогда можно, если там будет указано, что во флаге, то тогда они не пройдут. Если будет просто, что портили имущество, там разрисовывали краской, что-нибудь такое, тогда может пройти. За нарушение принципов деятельности Интерпола, а именно за объявление в розыск политических оппонентов диктатора, Белорусскому бюро Интерпола уже было вынесено предупреждение. А это значит, что если режим объявит международный розыск по линии Интерпола по политическим мотивам и еще хотя бы одного человека, членство в организации может быть приостановлено. Они прислали вот такой документ, что конкретно, что вот они нам тогда по этой Тихановской прислали, чтобы мы прекратили любую деятельность, так нам и прямо указали, что мы нарушаем, они пишут, статью 3, значит, в связи с выборами в августе 2020 года, что мы не имеем права распространять эту информацию по каналам Интерпола. Прислали раз, и нам вот отказали по Ковальковой. Конкретно написали, что это, так сказать, нарушение статьи 3. Ну все, круг замкнулся. Байпол аккумулирует доказательства нарушения режимом Лукашенко устава Интерпола. Данная информация будет передана в центральный офис организации для решения вопроса о приостановлении членства Беларуси в названной международной организации до восстановления в стране конституционного строя, законности и правопорядка. Выкарыстанне Інтэрполу ў сваіх мэтах таксама ўжо папярэджання ёсць у бок афіцыйнага Менску, якія будуць рэальныя вынікі. Ігар Лобан, Байпол, ужо са мной у студыі, вітаю. Добрый день. Спадару Ігар, якіх вынікаў можна чакаць? Не такіх тэарэтычных, што можа быць, а што рэальна?
Ну, к сожалению, ответить однозначно на этот вопрос не получится, потому что решение о том же приостановлении членства какой-то страны в Интерполе выносится на обсуждение в исполком и утверждается решением Генассамблеи. Причем, если мне не изменяет память, решение должно быть утверждено более чем 2/3 голосов. Это голосование. Безусловно. И естественно, мы направим в Генеральный секретариат Интерпола документы, доказательства, подтверждающие злоупотребление со стороны Национального центрального бюро Интерпола Беларуси, доказательства нарушения устава, принципов и обязательств, взятых на себя в рамках деятельности, в рамках Интерпола. Какой результат будет, посмотрим. Не хотелось бы ничего загадывать, посмотрим. Таксама, калі слухаю вось гэтыя аўдыёзапісы, якія вы апублікавалі, усе разумеюць унутры беларускай структуры Інтэрполу, уласна, што яны робяць. Усе цудоўна там разумеюць, што ёсць парушэнне, і калі вяртаюць нейкі іхны зварот, яны ведаюць, чаму яго вяртаюць. Да, безусловно, это так, согласен с вами. И это в идеале должна быть исходить инициатива о возврате этих запросов на розыск именно от Национального центрального бюро Интерпола. Бок на этапе Менску гэта павінна спыняцца. Безусловно, это функция Национального бюро. Но, как мы видим, были предприняты попытки направить, скажем так, людей, преследуемых по политическим мотивам. Некоторые из них увенчались успехом, как мы видим на примере того же Малаховского, который не так давно задерживался в Польше. Ну, але выпустили. Безусловно. Тут его задерживали в безусловном порядке, потому что того требует правила Интерпола, а уже государство, которое задержало, решает, выдавать его или нет. Соответственно, кому как не Польша, которая является близким соседом Беларуси, знать, что там происходит. Поэтому, естественно, спустя несколько часов Малаховский был отпущен. То бок атрымліваецца, што на ўзроўні Менску можна было не высылаць гэтых запытаў, але ўсё ж такі пайшлі на гэта. На што разлічваюць у такой сітуацыі, што ўсё ж такі дзесьці недапрацуюць, прагледзяць і што? Как мы показали в своем расследовании, что подтверждает один из разговоров, сотрудники прекрасно понимают, как можно обойти систему Интерпола. И попросту, вот пример, который фигурировал в расследовании, не указывать про червоно-белые стяги, которые нарисовали на стенах, а просто написать о порче имущества. И действительно, человек, сидящий в Лионе, в генеральном секретариате, прочитав фабулу, согласится, что здесь нет никакого политического подтекста. Таксама камічная абсалютна сітуацыя, ну, камічная ва ўсім драматызме, калі яны размаўляюць, як яны кажуць, персанаж, які называецца прынцэса. Гэта каго яны называюць? Прынцэсай Святлану Ціханаўскую? Естественно. І таксама гаворка ідзе пра тое, што сказалі афіцыйна, спыніце гэтыя запыты, але ў Менску ўсё адно спрабуюць гэтыя запыты накіроўваць. Даходзіць да таго, што міністр Макей там высылае нейкага свайго дыпламата, так, які едзе ў Інтэрпол, бо сядзіба знаходзіцца ў Францыі, адкуль яго проста, ну, умоўна выгналі, так, як мы чуем на гэтых аўдыёзапісах. Гэта ўсё ўнутры структур Інтэрполу у той жа Францыі. Як успрымаецца, ці вы маеце нейкі кантакт? Казалось бы, действительно, это такая комичная ситуация, но это действительность, в котором живет Беларусь. То есть вот это бандитско-колхозные принципы, когда не удалось решить вопрос в рамках каких-то двухсторонних, там, многосторонних договоренностей, когда не получилось решить вопрос в рамках закона, они направляют туда посла. Зачем? Чего они ожидали, вообще непонятно. Можа, не ведаю, торбу з коньяком хотел завесці, ці яшчэ штосьці? Было бы не лишним, наверное, я не знаю. Но, естественно, цивилизованный мир
воспринимает это с каким-то удивлением, с каким-то шоком. Вообще, какое отношение этот дипломат имеет к работе Интерпола. И что они надеялись получить в результате таких действий, вообще непонятно. Я так разумею, што у гэтым пытанні вы размаўляеце і вы працуеце таксама з кабінетам Святланы Ціханаўскай, бо сёння у Нюрнбергу у ейным выступе гэты момант таксама прысутнічаў. Не буду скрывать, да, мы сотрудничаем, да, и вообще скажу, что Байпол как структура открыта для любых контактов со всеми инициативами, если это будет полезно нашему общему делу. У Нюрнбергу увогуле вельмі сімвалічным месцы гучыць вось гэтае пытанне парушэнняў і таксама як вы назіраеце, ці да гэтай справы, да гэтай канферэнцыі зацікаўленасць міжнародная вялікая? Ну, безусловно, мы видели спикеров и дипломатов, и юристов, поэтому, конечно, и прошло уже больше года с событий 2020 года, и то, что происходит в Беларуси, становится все более очевидным для международного сообщества, и как бы ни пытался режим заглушить интерес к нашей стране и ко всему происходящему, к этому нарушению закона, которое происходит в нашей стране, нет, интерес не затихает. Вось таксама для мяне асабіста цікавы такі момант. Так? Атрымліваецца, што любую палітычную справу гэтыя структуры ў сваіх заяўках могуць перапісаць на умоўна крымінальную справу, дзе няма аніякай палітыкі, і тады як даказаць гэтаму чалавеку, якога затрымлівае за мяжой Інтэрпол, што ён ніякага крыміналу не здзяйсняў, а справа палітычная? Наколькі гэта складана? Вообще удаление из списков Интерпола – это довольно бюрократическая процедура и довольно длительная. То есть в некоторых моментах может занимать и по времени больше года. Вот. В любом случае ответственность за выдачу лежит на той стране, которая задержала человека. И там уже механизмы немножко идут другие. По линии генпрокуратур, либо Министерства юстиции, по линиям компетентных органов идет сотрудничество, обсуждение. И уже страна, исходя на выдачу, предоставляются документы, касающиеся обвинения, касающиеся меры пресечения. Поэтому где-то почитав, сопоставив с фактами, происходящими в Беларуси, безусловно, выслушав человека задержанного, можно сделать какие-то определенные выводы. Таксама ад часу да часу вы публікуеце вось гэтыя аўдыёзапісы, то вельмі салодкія словы жонак у адрас гэтак званых сілавікоў, то яшчэ перамовы паміж сабой, як біць, як не біць затрыманых. У дадзеным выпадку мы маем вельмі высокі ўзровень перамоваў гэтых. Што гэта ўсё таксама азначае, што сапраўды слухаюць ад нізоў да вярхоў, няма таго, каго не слухаюць у гэтых структурах? Вы правы. Служба собственной безопасности МВД настолько покрыла прослушкой сотрудников, что могу сказать, что большинство прослушивается. Безусловно, есть люди, те же министр, замминистра, которых прослушивают совсем другие органы. Здесь я говорю об ОАЦ, о КГБ. Что касается рядовых сотрудников МВД и управленцев среднего звена, да, это служба собственной безопасности МВД. Што гэта за структуры? Бо самых гэтак званых сілавікоў агромная колькасць, то адкуль узяць тых людзей, якія будуць гэта ўсё слухаць, адслухоўваць? Вядома, што штосьці аўтаматычна проста запісваецца, а потым праслухоўваецца, але ўсё ж такі. Безусловно, такие люди находятся, и этим занимается та же служба собственной безопасности. Вопрос, когда они будут слушать, есть. И вопрос наиболее важный, будут ли факты, зафиксированные на этих разговорах, использованы. Ведь при нормально работающем законе уже должно было быть возбуждено не менее десятка уголовных дел в отношении силовиков, только исходя из данных, полученных из этих разговоров. Как мы видим, естественно, руководство МВД не реагирует Следственный комитет, Генпрокуратура, да и наверное, не стоит ожидать, что
что какая-то реакция появится. Таксама вяртаючыся да Інтэрполу і грамадзянаў, якія жывуць у замежжы, бо Інтэрпол датычыць перадусім тых, хто выязджае за мяжу, перасякае межы, так, бо гэта найчасцей тады мы гэта заўважаем, так, калі прыходзіць паліцыя нейкай краіны і затрымлівае беларусаў. Наколькі мы, беларусы, якія знаходзімся ў замежжы ў бяспецы, бо пагрозы нам гучалі. Службы розных краінаў безумоўна пільнуюць асабліва тых, хто найбольш датычыцца да гэтых пагрозаў і гэтак далей. Але таксама дзяржава спрабуе вось гэтымі афіцыйнымі шляхамі Інтэрполу выцягваць беларусаў. Але ўсё ж такі пагрозы хіба застаюцца. Если вы говорите о угрозах физического какого-то устранения, которых некоторые персонажи в погонах заявляли, то могу вас успокоить, они скорее нереальны, потому что у разведслужб Беларуси возможности за границей крайне ограничены. Вот. А касаемо Интерпола, хотел бы обратить внимание, что в действительности же существует не только циркуляр с красным углом, есть циркуляры с желтым, с зеленым углом, с синим, и некоторые из них предоставляют возможность сбора данных. Это не касается именно про людей, которые живут за межой, например, так? Совершенно верно. В том числе есть возможность собирать информацию, устанавливать там местонахождение свидетелей преступлений. И кого власти вписывают в эти запросы, о ком они собирают информацию, остается только догадываться. Поэтому мы хотим внимание Интерпола на это же, именно на это обратить в первую очередь. Хто да гэтага можа мець доступ? Толькі дзяржавы, которые знаходзяцца як сябры арганізацыі, так, унутры структуры. Да. То бок атрымліваецца, што вы як байпол не можаце паехаць як дыпламат беларускі ў Леон, так, і там адкрыць ногой дзверы. Верно, мы действуем по закону, поэтому позволить себе такого не можем. То бок атрымліваецца, што з вашага боку гэта афіцыйныя працэдуры, заяўкі пэўныя, так, справаздачы, рапорты, якія вы можете накіраваць у Интерпол. Естественно, Интерпол позиционирует себя как организацию открытую для сотрудничества и для обсуждения, поэтому мы знаем успешные примеры, когда Интерпол соглашался с доводами, которые приводили неправительственные правозащитные организации. Поэтому совершенно спокойно мы соберем весь кейс и просто направим в Интерпол. Какая будет реакция, мы посмотрим сами дальше. Дзякую вам за вашу працу, бо гэтая праца можа датычыць кожнага беларуса, які знаходзіцца ў замежжы, гэта вельмі важна. Ну і чакаем таксама на новыя злівы і новыя вашыя расследаванні. Ігор Лобан, байпол, дзякую за гэтую размову, а ў студыі спадарства для вас працаваў Сергей Падсасонны, дзякую за сёння. Зычу добрага і спакойнага вечара, але таксама нагадваю, што 801 столькі чалавек цяпер за кратамі, як палітычныя вязні. Сярод іх і герой нашай сталай рубрыкі «Жыве» анархіст Алексей Галаўко. Заклікаю пісаць лісты. Не зацикліваюся на ситуації, бо вольны розумам, вольны паўсюль.
На мяжы Беларусі з еўразвязам праезду абодва бакі чакаюць больш як 2000 машынаў. Пры гэтым дзяржаўныя ведомствы кажуць, што чэргаў з фураў няма. Вітаю, шановное спадарства, у студыі працуе Анастасія Русецкая. Пачынаем аб'ектыў. Сёння ў нашым выданні вы пабачыце. Лукашэнку пад трыбунал. У Нюрнбергу адбылася канферэнцыя ў справе злачынстваў рэжыму. Усе тыя, хто здзейсніў злачынцы раней, робіць гэта сёння, ён павінен зразумець, што яны будуць прыцягнуты да справядлівай законнай адказнасці. Маешь кватэру, плати. Просто попытка хоть каких-то денег собрать, но самое странное это то, что и денег-то никаких серьезных собрать не получится. Чыноўнікі ўводзяць новыя падаткі. Заходняя зброя для беларускага АМАПу. Хто і як прадае святло-шумавыя гранаты і кулі? Никогда не было никакой нужды и никакой потребности именно в самих патронах, да, к данному оружию, потому что закупались данные боеприпасы через подставные фирмы. У нямецкім Нюрнбергу, дзе 76 гадоў таму судзілі нацысцкіх злачынцаў, адбылася міжнародная канферэнцыя ў справе прызнання Лукашэнкі тэрарыстам. Злачынствы рэжыму супраць чалавецтва абмеркавалі беларускія і замежныя палітыкі, праваабаронцы, юрысты і ахвяры леташніх катаванняў. На месцы працуе наша карэспандэнтка Юлія Лабанова. Вітаю, Юля, распавядзі, калі ласка, як прайшла канферэнцыя і што на ёй прагучала? Вітаю, Настя, вітаю, спадарства. Так, мы знаходзімся ў Нюрнбергу недалёка ад Дому прэсы, дзе сёння праходзіла міжнародная прававая канферэнцыя, прысвечаная таму, каб прызнаць Александра Лукашэнку тэрарыстам і разгледзець прававыя механізмы ўздзеяння на тых, хто ажыццяўляў катаванні, хто аддаваў злачынныя загады. Месца вельмі сімвалічнае, таму што менавіта тут і судзілі карнікаў фашысцкага рэжыму, і тут адбылася гучная заява суддзі Роберта Дэксана, які сказаў, што незалежна ад таго, дзе знаходзяцца злачынцы, і незалежна ад таго, ці прызнаюць тое, што яны зрабілі злачынствам у Нямецчыне, іх будуць судзіць міжнародны ваенны трыбунал, і гэтыя злачынствы не будуць абмяжоўвацца тэрмінам даўніны. Уласна, з такім спадзевам, такія спадзевы гучалі і сёння на сённяшняй канферэнцыі, казалі пра тое, што незалежна ад таго, колькі яшчэ рэжым Лукашэнкі пратрывае, ўсё роўна тыя, хто здзейсняў злачынствы, будуць пакараныя. Закладчыкі — гэта 50 экспертаў, юрысты, праваабаронцы, палітыкі, а таксама удзельнікі акцыяў пратэстаў, якія прайшлі праз катаванне. Гэта 7 краінаў: Беларусь, Літва, Польшча, Нямецчына, Францыя, Грузія, Злучаныя Штаты Амерыкі. Усе разам выпрацавалі такую пастанову па выніках з далейшымі крокамі дзеянняў, а менавіта гэта прапанова ўвядзення універсальнай юрысдыкцыі, паводле якой у любой краіне будуць судзіць злачынстваў, нягледзячы на тое, што яны знаходзяцца, напрыклад, у Беларусі. Калі іх немагчыма выклікаць на допыт, то тэрмін здзейснення пакарання будзе неабмежаваны, і так ці іначай ім давядзецца адказаць за свае злачынствы. Пакуль гэта 3 краіны, у якіх разглядаюцца справы паводле універсальнай юрысдыкцыі: Чэхія, Нямецчына і Літва, але спадзяёмся, што іх будзе больш. Таксама гучала прапанова прызнаць Александра Лукашэнку тэрарыстам, занесці яго ў спіс тэрарыстаў. І тут гаворка не толькі пра тыя загады разганяць мірныя акцыі пратэста і збіваць людзей, але і інцыдэнт самалётам Ryanair з пасадкай прамысловай, дзеля якога быў задзейнічаны фактычна военный знішчальнік. Это міжнародны механізм расследавання парушэння правоў чалавека, таксама яго будуць выпрацоўваць пэўны трыбунал. Гучалі ўжо заявы раней Злучаных Штатаў і Еўрапейскага парламента пра тое, што Лукашэнку не прызнаюць легітымным кіраўніком дзяржавы. На сённяшняй канферэнцыі прагучаў заклік да іншых краінаў, каб таксама яго не прызнавалі выконваючым абавязкі прэзідэнтам і не прызнавалі ўрад. Ну і таксама чакаюцца далейшыя крокі ад еўрапейскага звязу. Гэта новая санкцыя, бо ўжо была прынятая рэзалюцыя, якую, уласна, і асудзілі катаванні, гвалт і назвалі
фактычна Лукашэнку тэрарыстам ужо ў гэтай рэзалюцыі. Настя. Дзякуй, Юля. З падрабязнасцямі з нямецкага Нюрнбергу была наша карэспандэнтка Юлія Лабанова. А мы працягваем выданне. Калі мы чуем гісторыі пра бесчалавечнае стаўленне да палітычных зняволеных, мы павінны зрабіць усё магчымае для аднаўлення вяршэнства закона ў Беларусі. Гэтак на канферэнцыі ў Нюрнбергу выказалась Святлана Ціханаўская. І калі для ахвяраў рэжыму аднаўленне вяршэнства закона азначае спыненне катаванняў, то для іхных катаў асуджэнне і пакаранне. Тэму дапоўніць Валера Руселік. Лукашэнку і ягоных памагатых пад трыбунал. У вядомым на ўвесь свет Нюрнберзе праходзіць міжнародная канферэнцыя аб злачынствах рэжыму Лукашэнкі супраць чалавечнасці. І пакуль у самой Беларусі інагда не да законаў, удзельнікі прадстаўнічай падзеі ў Нямецчыне распрацоўваюць механізм прыцягнення цяперашніх катаў беларускага народу да адказнасці якраз такі паводле закону. Мы апрацуем дэкларацыю, мы апрацуем галоўныя прынцыпы падыходу лініі ціску, юрыдычнага ціску на рэжымы. Гэта вельмі важна зразумець, што такое універсальная крымінальная юрысдыкцыя, як яна працуе, якая яна дала вынікі, якім чынам кваліфікаваць гэтыя злачынствы як акт тэрарызму. Дарэчы, тое, што адбылося з самалётам Ryanair'ам, гэта таксама кваліфікуецца як акт тэрарызму. І гэта далёка не самае вострае акрэсленне злачынстваў рэжыму Лукашэнкі, дадае польскі адвакат і эксперт ва універсальнай крымінальнай юрысдыкцыі Томаш Вілінскі. Пры гэтым, падкрэслівае эксперт, мы маем справу не з паасобнымі парушэннямі правоў і свабодаў грамадзянаў, а менавіта са злачынствамі на рэгулярнай аснове, што дазваляе разглядаць іх як адно цэлае. Не былі забытыя і злачынствы Лукашэнкі здзейсненыя ў папярэднія гады, у тым ліку выкраданні і забойствы палітычных апанентаў. Мы маем дачыненне з пагрозамі, прычыненнем людзям асаблівых пакутаў, з давядзеннем да самазабойстваў, з захопам самалёта, што ў часе канферэнцыі было агучана. Таксама ў закулісных размовах мы наўпрост гаворым пра магчымасць ужывання канвенцыі, датычнай перадухілення і карання генацыду. Дарэчы, менавіта Польшча першая ў еўразвязе распачала крымінальную справу па факце злачынстваў у Беларусі пасля леташніх выбараў. Таксама падобныя працэсы сёння вядуць Літва і Нямецчына. Сведчанні ад ахвяраў рэжыму Лукашэнкі прагучалі і перад удзельнікамі канферэнцыі. Нас паклалі отфаром у пол, сбивали, связали руки за спиной, вводили у коридор, там еще сбивали, я слухал разные тексты относно того, что я поляк и что я приехал у Беларусь, как арганізаваць якусь каляровую рэвалюцыю. Гэта вельмі траўматычныя ўспаміны. І я лічу, што дастаткова я гэта ўсё ўжо ўспамінала, каб яшчэ раз пра гэта размаўляць. Таму кожны, хто жадае, можа зайсці на сайт жнівень 2020 і паглядзець, пачытаць кожную гісторыю таго, што адбывалася, якія катаванні там былі і як мы здолелі ўсё-такі выжыць. Асудзіць жа і пакараць злачынны рэжым Лукашэнкі, а таксама персанальна дыктатара і ягоных памагатых мае адмысловы міжнародны крымінальны трыбунал. Стварэнню гэткага трыбуналу і мае паспрыяць цяперашняя канферэнцыя. Усе тыя, хто здзейсніў злачынствы раней, робіць гэта сёння, ён павінен зразумець, што яны будуць прыцягнуты да справядлівай законнай адказнасці ў рамках міжнароднага правасуддзя, калі гэта раней не наступіць у рамках беларускага заканадаўства. І адказнасць рана ці позна абавязкова надыдзе, упэўненыя ўдзельнікі канферэнцыі, як надышла, да прыкладу, ў дачыненні ідэйных папярэднікаў рэжыму Лукашэнкі, якіх асудзілі таксама ў Нюрнберзе за злачынствы супраць чалавечнасці амаль 76 гадоў таму. Валера Руселік, Белсат. Новае расследаванне ад аб'яднання экс-сілавікоў «Байпол». Гэтым разам пра тое, як рэжым Лукашэнкі выкарыстоўвае механізмы Інтэрполу для пераследу палітычных апанентаў. Пад выглядам злачынцаў людзей спрабуюць вярнуць у Беларусь, дзе ім пагражаюць турэмныя тэрміны. Да чаго можа прывесці злоўжыванне міжнароднымі механізмамі? Надзея Бельская.
Чарговае расследаванне «Байпол» як чарговы доказ злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. И сегодня речь пойдет о том, как карательные органы диктатора используют каналы Международной организации уголовной полиции, Интерпола. Механізмы Інтэрполу беларускія ўлады выкарыстоўваюць, каб дастаць з-за мяжы тых, каго на радзіме пераследуюць з палітычных матываў. Схема простая. На ахвяру заводзіцца крымінальная справа паводле артыкулу, які трапляе пад механізмы Інтэрполу. Гэткім чынам рэжым абыходзіць прынцып палітычнага нейтралітэту міжнароднай арганізацыі. Як гэта зрабіць, уладам тлумачыць працаўнік Інтэрполу ў Беларусі Дмітрый Медведев. Разрисовывали стены и электрощитовые в красно-белые флаги. Если там будет указано, что во флаге, то тогда они не пройдут. Если будет просто, что портили имущество, там разрисовывали краской, что-нибудь такое, тогда может пройти. Гэтак было з Макарыем Малахоўскім, якога затрымалі ў польскім горадзе Пясэчна. Менш чым за сотні яго ўдалося вызваліць. Пры гэтым палітычны матыў дзеянняў беларускага боку Варшава прызнала практычна адразу. Нягледзячы на гэта, цяпер Макарый вымушаны папярэджваць мясцовую пракуратуру пра свае перасоўванні. Я думаю, што навогуле Інтэрпол не можа просто праігнараваць запыт. Да, у любым выпадку ён яго прынимае. У Інтэрпола есть свая ўнутраная працэдура, якая усталявана міжнародным пагадненнем. Што рабіць у выпадку, калі запыт праігнараваць немагчыма? Это приостановление членства Беларуси как страны в Международной организации уголовной полиции Интерпол. Данная процедура решается на Генеральной ассамблее Интерпола, в которой принимают участие все страны, участницы данной организации. И этот процесс, я повторюсь, трудоемкий, сложный, длительный. Прыпыненне сяброўства, а значыць і магчымасці карыстацца базамі Інтэрполу, тое, чаго цяпер і дамагаецца Байпол. Зусім выключаць Беларусь з арганізацыі нерацыянальна, кажа Олег Талерчык. Гэта доўгая працэдура, рэжым падзе раней, упэўнены ён. Не пойдзе на гэта і сам Інтэрпол, мяркуе Андрэй Мачалаў. Усё-таки, ведаеце, палітычныя прыследы, яны, калі браць усю статыстыку, яны это вельмі невялікі працэнт у ўсёй колькасці той працы, якую робіць і па якіх запытах звяртаецца Беларусь да Інтэрпола. Адна з першых спробаў у Менску выкарыстаць механізмы Інтэрполу для палітычнага пераследу абвяшчэння ў вышук Святланы Ціхановскай і ейнай паплечніцы Вольгі Кавальковай. Тады Літва катэгарычна адмовілася выдаваць жанчын. Андрэй Мачалаў мяркуе, што пасля гэтага кожны запыт у Інтэрпол з боку Беларусі будуць разглядаць з асаблівай увагай. Надзея Бельская, Белсат. Як некаторыя еўрапейскія краіны могуць абыходзіць эмбарга на продаж зброі ў Беларусь. Расследаванне на гэтую тэму апублікавала выданне EU Observer. Гаворка вядзецца пра фірмы з Чэхіі, Славаччыны ды Венгрыі. Чаму гэта магчыма, нягледзячы на шматгадовую забарону на продаж зброі ў нашу краіну? Ірына Дарафейчук. Прадаваць зброю ў Беларусь нельга, але магчыма. Паводле расследавання выдання EU Observer, чэшская фірма «Чэшская збраёўка» і славацкая XX Europe летась спрабавалі прадаць у Беларусь патроны і боепрыпасы. А венгерская «Дефанго» больш за 100 000 вінтовак і пісталетаў. Продаж меў адбывацца праз Малдову. Яны кажуць там в асноўным пра 2020 год, і гэта зразумець можна, паколькі гэтыя часы ў Малдове даволі смутныя, там адбываецца ўнутрапалітычная барацьба. Верагодней за ўсё, якраз такі вось гэтыя сілы, у тым ліку і лукашысты, спрабавалі скарыстацца такой сітуацыяй у Малдове, такой незразумеласцю, усім гэтым палітычным перапалохам дзеля таго, каб гэтыя шэрыя схемы, нават чорныя схемы актываваць. Міністэрства замежных справаў Малдовы пацвердзіла выпадкі нелегальнага продажу зброі і боепрыпасаў праз гэтую краіну, сцвярджаюць аўтары расследавання. Урад спыніў спробу экспарту грамадзянскіх боепрыпасаў у Беларусь. Яны былі канфіскаваныя і цяпер захоўваюцца на тэрыторыі Рэспублікі Малдова. Судовыя органы пачалі расследаванне ў гэтай справе, пасля чаго на мінулым тыдні былі праведзеныя некалькі ператрусаў. Боепрыпасы імпартаваліся з Вугоршчыны, але першапачатковыя вытворцы – Фінляндыя і Швейцарыя. Упершыню абмежаванне на продаж зброі ў Беларусь Еўразвяз увёў у 2004 годзе. Эмбарга ж дзее з 2011 года і ўвесь час працягваецца. Але сведчанні выкарыстання беларускімі сілавікамі заходняй зброі з'яўляюцца таксама ўвесь час. А скепкі ад чэшскіх святлошумавых гранатаў знаходзілі пасля разгону мірных акцыяў летась пасля выбараў.
Недаўнее відэа з камітэтчыкамі, якія ламіліся ў хату да чалавека, і там было бачна, што яны все з заходнім узбраеннем. Адзін з глокам, другі, здаецца, з зігзауэрам, і трэці там таксама невядома з чым, но відавочна то, што яны нестабільнымі ПМамі. Зброю заходняй вытворчасці беларускія сілавікі выкарыстоўвалі ўвесь час, пацвярджае былы афіцэр спецпадраздзялення «Алмаз» Ігар Макар. Толькі алмазаўцы штодня падчас трэнавання выстрэльвалі не менш за 300 патронаў, а падобная зброя выкарыстоўваецца і ў іншых падраздзяленнях. Покупались боеприпасы всегда у австрийских компаний. И, насколько я знаю, когда были наложены санкции на Беларусь, у меня есть мои люди, которые мне давали информацию, что никогда не было никакой нужды и никакой потребности именно в самих патронах, да, к данному оружию, потому что закупались данные боеприпасы через подставные фирмы, и не было никогда ни у кого проблем. Каб спыніць гэтыя шляхі продажу, трэба прызнаць рэжым тэрарыстычным, мяркуе Ігар Макар. Когда режим Лукашенко будет признан террористическим, я думаю, что это быстро все прекратится. Но, естественно, мы знаем, что в Беларуси есть брат, это Россия, и они перейдут на российское вооружение, но это будет очень сложно, потому что тактико-технические характеристики оружия, вот которое я говорил, да, то есть европейское, оно гораздо лучше, нежели российское, гораздо. Еўропа ж дзее вельмі павольна, адзначае Зміцер Міцкевіч. І чарговыя публікацыі парушэнняў – вынік працы не палітыкаў, а журналістаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Міністэрства ўнутраных справаў Нямецчыны пацвердзіла, што мясцовыя ведамствы шукаюць арганізатараў міграцыйнага крызісу на ўсходзе еўразвязу. Раней паведамлялася, што Нямецчына расследуе дачыненне да крызісу канкрэтна Аляксандра Лукашэнкі. За апошнія 2 месяцы з Беларусі ў Нямецчыну незаконна трапілі каля 4000 мігрантаў. Тым часам за сотні польскія памежнікі спынілі 538 спробаў незаконна перайсці мяжу. Літоўскія – 39. Польскі бок паказаў відэа са спробамі сілавога фарсіравання мяжы 2 вялікімі групамі мігрантаў. Маўляў, 200 чалавек удалося спыніць толькі дзякуючы хуткаму ўмяшанню памежнікаў і вайскоўцаў. У сваю чаргу беларускі бок таксама паказаў відэа нібыта інцыдэнту на польскім баку. Беларускі памежны камітэт вінаваціць палякаў у жорсткім абыходжанні з мігрантамі. Маўляў, 8 кастрычніка польскія вайскоўцы спрабавалі прымусіць мігрантаў вярнуцца назад у Беларусь пры дапамозе гвалту і стрэлаў у паветра. Каб людзі не з'язджалі з вёскі ў горад. Гэтак міністр фінансаў патлумачыў запланаванае на лета увядзенне падатку на першую кватэру. Тым часам бізнес-саюзы напісалі ліст у адміністрацыю Лукашэнкі, у якім паскардзіліся на планы перагледзець падаткі для прадпрымальнікаў. Владзімир Старыковіч. 50 рублёў на год у Менску, 25 у рэгіёнах. У сярэднім такую суму заплоцім у якасці гэтак званага падатку на першую кватэру. Паводле міністра фінансаў, меншы падатак у рэгіёнах прастымулюе людзей не з'язджаць у гарады. Очевидно, что здесь тоже главным образом никакая не социальная справедливость, никакая не социальная политика, а просто попытка хоть каких-то денег собрать. Но самое странное это то, что и денег-то никаких серьезных собрать не получится. Я даже слыхал такую версию, что значит, эту идею забросили исключительно для того, чтобы вызвать возмущение, а потом на фоне этого возмущения пойти навстречу общественному мнению и сказать, что ну ладно, так и быть, вот это мы делать не будем. Чарговыя змены ў падатковы кодекс, адмена адзінага падатку і спрошчанай сістэмы падаткаабкладання для ІП. Яе пакінуць толькі для юрыдычных асобаў. Даражэйшымі стануць і пакупкі ў замежных інтэрнэт-крамах. Накупленае праз інтэрнэт за мяжою нам давядзецца плаціць падатак на дададзеную вартасць. Увесці падатак плануюць з сярэдзіны наступнага года. В принципе, я считаю, что с точки зрения экономической логики в этом есть определенный смысл, потому что НДС по своему смыслу это налог на конечное потребление. То есть он должен платиться там, где потребляются эти услуги и товары, а не значит, источником их платежа должны быть те, кто производит эти вещи. Так что, в принципе, в определенную логику есть. Другое дело, что далеко не в самый лучший момент такого рода налог вводится. Нашы эксперты мяркуюць, што прыбыткі дзяржавы ад запланаваных зменаў у падатковы кодэкс будуць мінімальнымі. І гэта хутчэй помста дробнаму бізнесу, які падтрымаў леташнія пратэсты. Вось у нас у краіне 9 мільёнаў прыкладна насельніцтва. Гэта 3 мільёна гаспадарак. Таксама прыкладна. Ну, 2/3 з іх жывуць у гарадах. Гэта 2 мільёна гаспадарак.
у сярэднім, як кажуць, за кожную кватэру трэба будзе заплаціць недзе 50 рублёў. Усё гэта разам дае 100 мільёнаў рублёў. Это 40 мільёнаў даляраў. Ну як, на ваш погляд, гэта можа нейкі такі рашучыя змены ўнесці ў сітуацыю з беларускім бюджэтам? Вось усё гэта датычыцца і іншых такіх навел з іншымі падаткамі. Это таксама дробязь. Плануецца падвысіць падатак і на перавышэнне расходаў над даходамі фізічных асобаў, падвысіць стаўкі зямельнага падатку на нерухомасць, стаўкі ад прыбытковага падатку з фізічных асобаў, якія здаюць у арэнду жыллё, гаражы, машына, месцы. Акцызы на алкаголь і цыгарэты з наступнага года таксама падаражэюць. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Абвесцілі нобелеўскіх лаўрэатаў у галіне эканомікі. У адрозненне ад іншых прэміяў гэтую ўвёў не сам Альфред Нобель, а банкі Швецыі. У памяць пра навукоўца. Сёлета яе памер склаў больш за $1 мільён. Усе трое лаўрэатаў працуюць у амерыканскіх універсітэтах. Дэвіда Карда ўзнагародзілі за эмпірычны ўнёсак у эканоміку працы. А Джошуа Энгрэста і Хіда Імбенса азначылі за метадалагічны ўнёсак у аналіз прычынна-выніковых сувязяў. Прэмія ў галіне эканомікі закрывае абвяшчэнне нобелеўскіх лаўрэатаў. Уручаць узнагароды традыцыйна ў дзень смерці Альфреда Нобеля 10 снежня. Другі год запар цырымонія пройдзе онлайн. Хронікі беларускай вайны піша ў сацыяльных сетках філосаф Павел Баркоўскі. Сёння ён госць праграмы «Размова». Глядзіце праз імгненне ў нашым эфіры. Я ж з вамі развітваюся. У студыі працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.